Право выступить на Олимпиаде УРЭ атрымали 20 спортсменов с Гомельской области. Яны представляли 7 видов спорту. Не все чакания оправдались, и в первую чергу это тычется плавания и велосипедного спорту, где чакали больше удалого выступления. Однако без узнагород наши спортсмены не застались. Медальный рахунок Беларуси представники Гомельской области пополнили 3 узнагородами. Медаленосными оказались греко-римская и жаночая борьба, так само веслование на байдарках. Первым на олимпийский пьедестал поднялся борец греко-римского стилю Джавид Гамза. Здарылася гэта 15 жніўня. На шляху да паўфіналу Олімпіяды выхаванец мазырскай школы барацьбы перамог кітайца Пэн Фэя і аўстрыйца Аміра Хрустановича. За права выступіць у фінале Гамзатаў спрачаўся з украінцам Жаном Беленюком і саступіў. У схватцы за трэцяе месца Беларусь з лікам 4-1 перамог балгарына Мікалая Байракава. Ещё за дзень, когда он звесился, я уже сказал, что тут минимум полуфинал, а там и, возможно, финал. Джавид, я считаю, выполнил минимальную задачу, не дотянул до максимума. Как бы ни было, он старался и завоевал то, что ему положено. 18 жніўня ў гісторыю трапіла 23-гадовая ўраджэнка пасёлка Зябраўка Гомельскага района Марыя Мамашук. Яна заваявала першую для беларускай жаночай барацьбы алімпійскую ўзнагароду. На працягу 2016 года беларуска ні разу не саступала сваім сапернікам на барцоўскім дыване. Першае паражэнне здарылася менавіта на алімпіядзе. У фінале японка Рысакі Кавай аказалася не па зубам беларускай прыме барацьбы. Нягледзячы на гэта, дэбютная для Марыі алімпіяда ўдалася. Срэбра, безумоўна, сур'ёзнае дасягненне, а золата яшчэ наперадзе. Конечно, хотелось и золото, но, как говорится, хотеть не вредно, надо работать. Есть над чем работать. Я думаю, золото еще будем иметь, потому что мы шли путем. Это год удачный, все мы победы имели. И я думаю, успех этот закономерный, пришел второе место. Безумоўна, чакалі медалі ад прадстаўніц веславання на байдарках. Тым больш, што мужчын да ўдзелу ў алімпіядзе не дапусцілі. Ні дзяўчатам у адзіночку прыходзілася даказваць моц беларускай школы веславання. І яны справіліся. Вынікі беларусак на гульнях ішлі па нарастаючы. Спачатку байдарка двойка ў складзе Марыны Літвінчук і Надзеі Лепяшко стала шостай на 500-метроўцы. Праз два дні ўжо ў фінальным заездзе адзіночак на той жа дыстанцыі Марына Літвінчук спынілася ў адным кроку ад медаля, паказаўшы чацвёрты вынік. І вось 20 жніўня беларускі падняліся на п'едэстал гонару. Бронзавай стала чацвёрка ў складзе прадстаўніц Гомельскай вобласці Марыны Літвінчук, Вольгі Худзенка, Надзеі Лепяшко і Маргарыты Махневай. Максім Савін, Тэлерадыёкампанія Гомель.